На праваслаўных могілках у Шарашова Пружанскага района захаваўся драўляны храм з незвычайнай пазнакай дат. Праваслаўная царква святых Пятра і Паўла дзейнічае сёння. Першая дата на франтоне 1500 год. Як мяркуюць краязнаўцы, хутчэй за ўсё, тагачасны ўладальнік Шарашова Ян Абрамович выдаў прывілей адной з першых праваслаўных цэркваў на зямельны надзел у ваколіцах мястэчка. Памяць пра гэтыя падзеі знайшла ўвасабленне на новай царкве, якая з'явілася на пачатку 19 стагоддзя. Паводле адной версіі, Петропавлаўская церква была перенесена с центра на гэтае место, але есть и іншае меркаванне. Деревянные храмы, они очень часто горели, и поэтому их приходилось восстанавливать заново, а пожары были частым явлением в то время. Поэтому я думаю, что, скорее всего, что храм возводился именно на этом месте, и есть дата 1824 год по некоторым источникам, либо 1820 год. За апсідаю царквы сціплае пахаванне шыльда, што тут пакоіцца святар і вучоны славец Михаил Кириллович Баброўскі. Служыў спачатку як уніяцкі святар, пасля праваслаўны. Прафесор Віленскага універсітэта, мае званне доктара тэалогіі. Адзін з першых адраджэнцаў беларускай нацыянальнай ідэі, скарыназнаўца. У 1823 годзе адкрыў старажытны беларуска-літоўскі летапіс, супральскі рукапіс. Увёў у навуку шэраг значных помнікаў гісторыі і культуры. Свае апошнія 15 год ён правёў у Шарашова. Михаил Баброўскі быў чалавекам сціплым. Ён прасіў, каб пасля смерці на месцы яго апошняга супакою не было аніякіх надта выразных помнікаў. Таму доўгі час на месцы пахавання Баброўскага проста ўзвышаўся драўляны крыж. Ён фактычна быў знішчаны пажарам, які разгарэўся ў царкве ў 90-е гады мінулага стагоддзя. И 5 лет место захоронения Михаила Кирилловича Бобровского было никак не обозначено. В 2000 году по инициативе детского писателя Владимира Яговдика здесь был установлен дубовый крест, мощный дубовый крест, который изготовил учитель Шеришевской школы Иван Куприянович Лещинский. В 2016 году мы обратились к руководству Пружанского райисполкома, чтобы они помогли и выделили деньги на сооружение более долговременного знака на месте захоронения Михаила Бобровского. У праваслаўнай Свята-Мікалаеўскай царкве ёсць памятная шыльда, прысвечаная Баброўскаму. Ёсць у Шарашова і вуліца ў яго гонар. З'явілася яна адносна нядаўна, у 2011 годзе. На вялікі жаль, постаць выбітнага вучонага і рэлігійнага дзеяча Михаіла Баброўскага доўгі час знаходзілася ў ценю. Большасць яго навуковых работ не была выдадзена пры жыцці, а лёс яго бібліятэкі старадрукаванай беларускай літаратуры ставіць і сёння пэўнае пытанне. Адраджэнне імя святара і вучонага ў апошнія дзесяцігоддзі адкрывае для навукоўцаў і краязнаўцаў новыя магчымасці для даследавання і захавання духоўнай і культурнай спадчыны Михаіла Баброўскага. Вераніка Якавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».